Пабываць у ролі выратавальніка, пагуляць у дартс і вырашыць цяжкія галаваломкі. Раённы аддзел па надзвычайных сітуацыях сумесна з супрацоўнікамі Цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва правялі другі этап акцыі «Моладзь за бяспеку». У гэтую раніцу ў Цэнтры сацыяльнага абслугоўвання было па-сапраўднаму горача. Две каманды па баявому настроеныя удзельніцы і вясёлыя конкурсы. У такім незвычайным фармаце прайшоў другі этап рэспубліканскай акцыі «Моладзь за бяспеку», мэтай якой нагадаць людзям сталага ўзросту о правилах пожарной бяспеки. Второй этап акции мы проводим в игровой форме, где через игру мы напоминаем о правилах безопасности, таких как печное отопление, почему нужно чистить дымоходы, почему должны быть прибиты притопочные листы и находиться в пригодном состоянии, почему нельзя курить в постели и каким печальным последствиям это может привести. Самае меткае вока было абрана шляхам гульні ў дартс. Трапіць у запаветную сярэдзіну паспрабавала кожная удзельніца без выключэння. Затым капітанам каманд было неабходна за адпаведны час надзець экіпіроўку. У сярэднім любы выратавальнік пажарны спраўляецца з гэтай задачай за 19 секунд. У нашым выпадку адна з удзельніц справілася за 20. Праўда, апранала яна толькі верх экіпіроўкі. Заключным стаў інтэлектуальны конкурс, дзе трэба было разгадваць рэбусы і вырашаць галаваломкі. Па выніку спаборніцтва перамагла дружба. Кожнай камандзе былі ўручаны салодкія прызы і памяткі аб выкананні мер пожарной бяспеки. Я очень рада, что меня пригласили на такое мероприятие, что напомнили нам правила пожарной безопасности. Встретиться, пообщаться, это для нас, это дорогого стоит.